Якія страшныя падрабязнасці сталі вядомыя пра вызваленне Міколы Статкевіча, за што Лукашэнку асадзілі яго новыя прыяцелі, а таксама што прыдумаў міністр унутраных спраў Беларусі Іван Кубракоў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Сталі вядомыя новыя і страшныя падрабязнасці вызвалення Міколы Статкевіча, а таксама цынічны разлік беларускай улады. Аказалася, што ў верасні, пасля таго, як Статкевіч адмовіўся выязджаць у Літву і застаўся сядзець у памежнай зоне, адтуль яго забралі беларускія сілавікі. Прычым палітыку, які быў нібыта афіцыйна памілаваны, зноў накінулі чорны мех на галаву, звязалі рукі сцяжкамі і адвезлі назад у глыбоцкую калонію, адкуль Статкевіч толькі цяпер быў вызвалены. Пасля гэтага яго жонка Марына Адамовіч месяцамі пісала туды лісты і нават тройчы ездзіла асабіста. Увесь гэты час Статкевіч знаходзіўся там, але адміністрацыя установы ніводнага разу гэтага не прызнала і ігнаравала ўсе звароты. Адзіная афіцыйная папера, якую атрымала Марына Адамовіч, гэта ліст Міністэрства ўнутраных спраў ад 21 лістапада 2025 года за подпісам намесніка міністра Геннадзя Казакевіча. У ім паведамлялася, што Статкевіч адбывае пакаранне паводле прысуду Гомельскага абласнога суда, аднак месца адбывання пакарання не ўказвалася. Інсульт у Статкевіча здарыўся амаль месяц таму, 21 студзеня, і ў той жа вечар яго адвезлі ў адну з мінскіх бальніц. Цяпер Мікола расказаў жонцы, што лекары сапраўды рабілі ўсё магчымае, каб выратаваць яго жыццё. Пасля ён правёў 3 тыдні ў цяжкім стане ў рэанімацыі, дзе яго кармілі праз трубку. Статкевіч выжыў, але акрамя іншых наступстваў атрымаў і праблемы з маўленнем. Падобна, што праз гэта Лукашенка і вырашыў усё ж адпусціць свайго заклятага ворага, банальна, каб той не памёр за кратамі. Усё ж імя Статкевіча надта гучнае, асабліва пасля яго вераснёўскага вяртання ў Беларусь, і яго смерць выклікала б вялікі розгалас, а такія скандалы сёння Лукашэнку не патрэбныя. Праўда, беларускія ўлады ўжо прыдумалі сваю версію падзей. Сам Лукашенка, як звычайна, маўчыць, але ж выказалася яго прэс-сакратарка Наталля Эйсмант, якая выступіла з цынічнай заявай. Цытата: «Для пачатку хачу нагадаць, што рашэнне аб памілаванні Мікалая Статкевіча Лукашенка прыняў ужо даўно, але тады ехаць у райскі сад ён адмовіўся і вярнуўся назад у турму. З тых часоў прайшло нямала часу, і у асуджанага пачаліся праблемы са здароўем». Канец цытаты. І тут застаецца незразумелым. Калі Лукашенка памілаваў Статкевіча яшчэ ў верасні, дык чаму яго тады вярнулі назад у турму? Адказваць на такія нязручныя пытанні, канешне, ніхто і не збіраецца. Замест гэтага Эйсмант сцвярджае, што гэта Лукашенка выратаваў Статкевіча, нібыта асабіста прыняўшы рашэнне аб пераводзе таго з калоніі ў цывільны мінскі шпіталь. І вось яшчэ адна яе цытата. Затым Лукашэнку паступілі шматлікія звароты сваякоў і жонкі з просьбамі адпусціць асуджанага дадому, каб мець магчымасць яго даглядаць. Лукашенка з гэтым пагадзіўся. У гэтай сувязі, наколькі нам вядома, паводле просьбы родных, цяпер ён дома і аднаўляецца. Канец цытаты. І калі лукашэнкаўцы не змаглі зламаць Міколу Статкевіча, то з іншымі вязнямі яны ўжо адцягнуліся на поўную. Учора на волю адпусцілі і палітзняволеную Наталлю Левую, якая была асуджаная на 6 гадоў за данаты незалежным фондам. Ужо падчас адсідкі Наталля змагла зацяжарыць проста ў калоніі пасля доўгатэрміновага спаткання з мужам. І цяпер з вызвалення Наталлі зладзілі цэлы спектакль. У гомельскую калонію адправіўся асабіста намеснік міністра ўнутраных спраў Казакевіч. Нагналі туды і тэлепрапагандыстаў, а саму жанчыну прымусілі здымацца ў пакаяльным сюжэце для БТ. Ей 39, ждет первенца, быть мамой, говорит, счастье, но знать, что родишь в колонии, тяжелейший груз, ведь по сути сама обрекла долгожданного ребенка на жизнь за решеткой. Але ж проста кадраў з няшчаснай жанчынай прапагандзе было мало. Яе яшчэ і прымусілі каяцца за так званыя злачынствы. Скажите мне, как вы относитесь к совершенным вами в прошлом противоправным деяниям? Да, вы осуждены, отбываете наказание и так далее. Но изменилось ли ваше отношение к тому, что вы делали? Имеется в виду содействие экстремизму, финансирование экстремизма и так далее. Если вернуть время назад, то я бы их не делала.
Тут адметна, што міліцэйскі генерал спецыяльна некалькі разоў падкрэсліў, што вызваленне Наталлі гэта чыста міласэрнасць Лукашэнкі. Маўляў, ніякай палітыкі тут няма, і вы не падумаеце, што нехта там яго прагнуў. Сразу могу сказать, что это решение не было продиктовано какими-то политическими моментами и так далее. То есть речь шла о каких-то обыкновенных человеческих, понятных каждому чувствах, участии, милосердии и так далее. Повторюсь, не политика, не это сейчас главное. Загадка міністра замежных спраў Максіма Рыжанкова скончылася трагікамедыяй. Прычым падобна, што чыноўнік пацярпеў праз паводзіны Лукашэнкі. Нагадаем, што учора усіх здзівіла адсутнасць беларускага міністра на вельмі важным для яго мерапрыемстве. Чакалася, што ён замест Лукашэнкі паедзе на саміт міру ў Вашынгтон, але Рыжанкоў раптам застаўся дома, і замест паездкі ў Амерыку чыноўнік пайшоў на літаратурную вечарыну ў Мінску, якую прымеркавалі да міжнароднага дня роднай мовы і года беларускай жанчыны. Усё гэта выглядала вельмі дзіўна, але прычына такога рашэння вельмі нечаканая. Дык вось аказалася, што беларускаму чыноўніку проста не далі візу ў Злучаныя Штаты. Пра гэта афіцыйна пажалілася Міністэрства замежных спраў Беларусі, падкрэсліўшы, што ўсе неабходныя дакументы былі пададзеныя загадзя. Цытата. «Усе неабходныя паведамленні былі накіраваныя амерыканскім пратакольным службам у вызначаным парадку. Дакументы для афармлення віз былі пададзеныя загадзя. Аднак, нягледзячы на выкананне ўсіх патрэбных працэдур з нашага боку, візы нашай дэлегацыі выдадзеныя не былі». У гэтай сітуацыі ўзнікае заканамернае пытанне, пра які мір і пра якую паслядоўнасць можа ісці гаворка, калі нават базавыя фармальнасці для нашага ўдзелу арганізатарамі выкананыя не былі. Канец цытаты. І выглядае гэта сапраўды дзіўна, бо Трамп жа сам паклікаў Лукашэнку ў гэтую арганізацыю. Той паехаць ці той сапраўды не змог, ці то не захацеў. Але ж такое стаўленне амерыканскага боку да лукашэнкаўскай дэлегацыі выглядае дзіўным і наўмысна грэблівым. І незразумела, які ў гэтым сэнс. Паказаць, што, маўляў, шасцёркі нават узроўню міністра нам тут не патрэбныя, ці паказаць Лукашэнку, што такія авансы і запрашэнні забіраюцца так жа лёгка, як і раздаюцца. Але ж найбольш верагодны тут іншы адказ. Ёсць інфармацыя, што наўзамен за ўдзел у Радзе міру Лукашенко абяцаў амерыканцам, што адпусціць, калі не 1000 палітвязняў, то як мінімум пару сотень, у тым ліку і вядомых закладнікаў. На справе жа, як бачым, выйшлі толькі двое – хворы Мікола Статкевіч і цяжарная Наталля Левая. Па чутках Лукашенко, атрымаўшы, што хацеў, пачаў па старой звычцы круціць хвастом і спрабаваць кінуць іншы бок, бо запрашэнне ў тую Раду міру па факце ёсць нішто іншае, як легітымізацыя яго улады, якой Лукашенко так прагнуў. Але ж свае абяцанні выконваць ён не збіраўся і паспрабаваў саскочыць. І цяперашні паказальны разварот Рыжанкова гэта нішто іншае, як рэакцыя на такія фокусы Лукашэнкі. Пакуль адных палітвязняў вызваляюць, іншых саджаюць на іх месцы. Цяпер стала вядома, што маладога айцішніка з Варгеймінга асудзілі па расстрэльным артыкуле. Падобна, што за падтрымку Украіны, але зрабіць ён нічога так і не паспеў. 31гадовы Глеб Рыбчанка з Гродна доўгі час жыў побач з Санкт-Петербургам. Ён працаваў у кампаніі «Леста», расійскім падраздзяленні Варгеймінга, якое з 22 года валодала правамі на гульню «Свет танкаў» у Расіі і Беларусі. Нядаўна яго затрымалі і цяпер асудзілі ў Беларусі ажно па 8 палітычных артыкулах. Падрабязнасці не агучваюць, але вядома, што Рыбчанка ёсць у злітай базе чорнага спіса Цэнтрабанка Расіі. Прычынай стала адмова ў здзяйсненні грашовага пераводу з фармулёўкай «Аперацыя здзяйсняецца ў мэтах фінансавання тэрарызму». Падобна, што хлопец спрабаваў заданаціць палку Каліноўскага з расійскай карткі. Адбылося гэта яшчэ ў сакавіку 22 года. Глеб ёсць і ў іншай злітай расійскай базе пад назвай «Апазіцыянеры», якую стварылі расійскія сілавікі, каб лягчэй маніторыць нязгодных з вайной і актывістаў. Невядома, ці сапраўды хлопец нешта планаваў альбо стаў ахвярай правакацыі сілавікоў, але ў выніку ён аказаўся на радзіме за кратамі і атрымаў цэлы шэраг абвінавачанняў ад распальвання варожасці, дыскрэдытацыі Беларусі і абразаў Лукашэнкі да падрыхтоўкі тэракта. Прысуд пакуль невядомы, але адзін з артыкулаў, па якім судзілі Глеба, прадугледжвае нават найвышэйшую меру пакарання.
Ну а некаторыя выкарыстоўваюць сітуацыю, якая склалася ў Беларусі ў сваіх асабістых мэтах і спрабуюць нацкаваць сілавікоў на сваякоў нібыта праз палітыку. Цяпер у сацыяльных сетках з'явіўся зварот мужчыны па імені Ігор Пісарэўскі. Ён ужо уцягнуў губазік у сямейны канфлікт, спрабуючы пасадзіць маці свайго сына за экстрэмізм. Падобна, што па жанчыну сілавікі ўсё ж прыйшлі, але суд адмовіўся караць яе праз малаважнасць правіны. Але мужчыну гэта не спыніла, і цяпер ён сцвярджае, што нарыў новыя падставы для крымінальнай справы. На гэты раз Пісарэўскі вінаваціць жанчыну ўжо ў крымінальным злачынстве і кажа, што яго былая жонка абразіла Лукашэнку. Сумная іронія беларускіх пенсіянераў і пахаванне за кошт Лукашэнкі. Расійскі блогер прыехаў у Віцебск і пацікавіўся ў мясцовых пажылых людзей памерамі іх пенсій. У асноўным людзі называлі сумы ад 900 до 1000 рублёў. Пенсіянеры шчыра тлумачылі, што ў прынцыпе гэтых грошай на жыццё больш-менш хапае, але ж на новае адзенне ці лекі ўжо не вельмі. Праўда, некаторыя суразмоўцы паставіліся да ўсяго гэтага з гумарам. Не знаю, и тому дам сыну, и дочке дам, и внукам дам, потому что я раньше как-то собирала, теперь думаю, что я буду собирать, все равно старая. Если помру, мне Лукашенко даст на похороны. Ну и все. Новая прыдумка Лукашэнкі і дзіўны загад міністра Кубракова. Яны у самым прамым сэнсе адправілі высокапастаўленых сілавікоў у калгас. Афіцыйна гэта называецца, цытата, «Міліцэйскі дэсант па асабістым указанні міністра ўнутраных спраў Івана Кубракова прыбыў на камунальнае сельскагаспадарчае унітарнае прадпрыемства Сялецкае ў Касцюковіцкім раёне. У выніку прыехалі не самыя апошнія людзі. Ажно начальнікі дэпартаментаў аховы і выканання пакаранняў Александр Шепелев і Олег Маткін, а таксама кіраўнік магілёўскай міліцыі Ігор Шчарбачэня. Паведамляецца, што на сілавікоў фактычна павесілі аграпрадпрыемства, курыраваць якое цяпер будзе дэпартамент аховы. Міліцыі паставілі задачу вывесці гаспадарку на якасна новы ўзровень. Прычым гэта ўжо не першы такі калгас. Дэпартамент выканання пакаранняў беларускай міліцыі ўжо адказвае за прадпрыемства «Хутар Агра» на Гомельшчыне. Карацей, і смех, і грэх. Атрымліваецца, што без сілавікоў у лукашэнкаўскай Беларусі не могуць ані збожжа сабраць, ані выгадаваць карову. Колькі каштуе жыццё беларуса? Адказ на гэтае пытанне дае сумнае і паказальнае рашэнне беларускага суда. У жыхаркі Гомеля падчас няшчаснага выпадку на заводзе загінуў адзіны сын, і цяпер жанчына паспрабавала праз суд спагнаць кампенсацыю. Малады чалавек уладкаваўся падсобным рабочым на вытворчасць бетонных вырабаў у 23-м годзе, і праз 1,5 месяца здарылася бяда. У момант выкарыстання гарызантальнага універсальнага змяшальніка адзенне рабочага трапіла ў абсталяванне, а сам ён пад лопасці вала, які круціўся, і ў выніку хлопец загінуў. Было праведзенае расследаванне, і асобамі, якія дапусцілі парушэнні, прызналі дырэктара падраздзялення і начальніка вытворчасці. Праўда, крымінальныя справы ў дачыненні да іх былі спыненыя з прычыны амністыі. Акрамя таго, суд прызнаў вінаватым у прычыненні смерці па неасцярожнасці фармоўшчыка гэтага прадпрыемства, які уключыў абсталяванне, але і ён таксама быў вызвалены паводле акту амністыі. У выніку маці загінулага паспрабавала спагнаць з кампаніі кампенсацыю ў памеры 1 мільён беларускіх рублёў за свае маральныя і фізічныя пакуты. Суд Новабелецкага раёна Гомеля стаў на бок жанчыны, але зменшыў кампенсацыю ў дзясяткі разоў. У выніку жанчыне прысудзілі 60 000 рублёў, якія мусіць сплаціць працадаўца яе загінулага сына. Улады вырашылі пайсці на хітрасць. У Хойніцкім раёне планавалася адкрытая сустрэча з насельніцтва на тэму будаўніцтва ядзернага могільніка, але замест яе правялі закрытую і толькі для чыноўнікаў. Нагадаем, што цяпер разглядаецца пытанне будаўніцтва палігона для ядзерных адкідаў у вёсцы Навасёлкі, якая знаходзіцца недалёка ад Хойнікаў. І спачатку мясцовым анансавалі, што на гэтую тэму адбудзецца размова ўсіх жадаючых з дырэктарам беларускай арганізацыі па абыходжанні з радыёактыўнымі адкідамі. Але ж у той жа дзень улады заявілі, што сустрэча адмяняецца і пра наступную паведамяць пазней. А затым нечакана з'явілася справаздача, што сустрэча прайшла як след і адбылася ў райвыканкаме з удзелам наменклатурных работнікаў, а звычайных людзей туды так і не запрасілі. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах.
І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.